Саша Филипенко. Слон. Литературные затемки. Кніга Сашы Філіпенкі «Слон» – гэта літаратурная літаратура. Літаратурная гульня, дзе ўсё кіруецца усталяванымі правіламі, а не патрэбамі сюжэту, інтуіцыяй аўтара ці плынню свядомасці. Тэкст выклікае асацыяцыі з вядомымі гісторыямі, героямі, развагамі ды карцінкамі, і ты чакаеш, калі аўтараў коўш капне жыцця ці, прынамсі, зачэпіць штосьці за межамі літаратурнай стэрыльнасці. Штучнасць апісання падтрымліваецца ідэяй таго, што гэта мы насамрэч не раман чытаем, а разгадваем крыжаванку. Красвордавасць, вядома, ператварае чытанне ў забаву, але і не дае забыцца над кнігай, заглыбіцца ў яе і ў сябе, пазбаўляе працэс магіі. Адсюль падкрэсленая умоўнасць таго, што адбываецца. Напэўна, прывабныя тут піруэты аўтарскага прыдумляння, якія нагадалі мне лысую спявачку Эжена Йонеско, толькі што Йонеско піша пра абсурд чалавечага сужыцця, а Філіпенка пра прыручэнне самога абсурду. Але ўсё гэта чытаецца з тым самым незабыўным прысмакам, а адначасова дае магчымасць аўтару упісацца ў дух міжнароднасці або касмапалітызму без ніякіх дыялектаў ці спецыфік пэўнай нацыянальнай традыцыі, ментальнасці або культуры з гісторыяй і геаграфіяй. Сам працэс не чытання, а разгадвання. Пра што кніга? Што ўвасабляюць гэтыя сланы, якія запоўнілі горад? Пытанне паўтараецца, не выводзячы на адказ, і гэта нараджае наступнае пытанне. А ці пра тое я чытаю, пра што думаю? Аўтар, безумоўна, зрабіў вялікую працу. Структура кнігі вельмі жорсткая і паслядоўная, падобная, напрыклад, да гульні ў прэферанс. Гэта па-свойму захапляе, але мы разумеем умоўнасць той рэчаіснасці, якая апісваецца. Бо калі, скажам, сланы разбураюць горад, або калі гіне 1000 месцічаў, гэта ні на чым не адбіваецца і таму ніяк не перажываецца. Бо гэта ўсяго толькі гульня, і патрэбныя будынкі не разбураныя, і патрэбныя людзі жывыя. Паралельна карты раздадзеныя групе сеткавых каментатараў. Праз усю кнігу аўтар устаўляе ў тэкст каменты, дзе чытачы крытыкуюць або нахвальваюць кнігу, апавядаюць, хто ў якім месцы перастаў чытаць, а хто, наадварот, адчуў нарэшце цікавасць. Альбо каб падкрэсліваць хаду і рытм галоўнага апавядання, штосьці змінусаваць, а нешта, наадварот, узмацніць. Вельмі слабая кніга. Уласна, з гэтага каментара яна і пачынаецца. Калі быць шчырай, херня з-пад пазногцяў, а не раман. Думаю, гэта самы пераацэнены і прэтэнцыёзны аўтар, якога мне калі-небудзь даводзілася чытаць. Часацца ад алергіі больш прыемна, чым гэта чытаць. Асабіста я кінула ўжо пасля першых некалькіх старонак. Канец цытаты. Як вы разумееце, так выглядае завуаляваная пахвала, бо ананімны каментатар не можа выклікаць сімпатыі ці даверу праз сваё бессэнсоўнае меркаванне пасля першых старонак. Каментатары схематычна надзеленыя кожны сваім характарам. Некаторыя ўрэшце прарываюцца ў асноўную фабулу, калі лічыць яе асноўнай і калі лічыць, што яна ёсць.
І ты нават думаеш, што ў гэтай літаратурнай гульні якраз каментатары гэта і ёсць тыя няпрошаныя і незразумелыя сланы, якіх сам аўтар, прыйшоўшы ў каментары, аднойчы пасылае нахер. Саша Філіпенка. Слон. Літаратурныя зацемкі. Між тым, пытанне пра сланоў настойліва пераследуе праз усю кнігу і аўтара, і герояў, і каментатараў, і цябе, чытача. Уласна, гэта і ёсць пытанне, пра што кніга. Разгадак так шмат, што адказу няма і не можа быць. Як бы нехта спытаўся ў гульцоў у карты, пра што ваш покер? І тады, улічваючы умоўнасць гульні, адказы пачынаюць шукацца ў блізкай рэчаіснасці. Аўтар хоць і дае намёкі, але тут сама пакідае іх без развіцця. Трэба сказаць, што ўсё адбываецца ў неакрэсленых каардынатах, невядома дзе ў свеце. І ўсё ж кропкавыя намёкі спарадычна называюць лакацыю. Гэта СССР. Вось выступ вядомага гарадскога коміка ў бары. Комік абураецца ўсеагульнай абыякавасцю і перастае жартаваць. Цытата. «Паапладзіруйце тыя, хто сёння бачыць тут слана». Цішыня. Зразумела, справа не ў тым, што мы сляпыя. Справа ў тым, што мы абіраем быць сляпымі. Цішыня. Наогул, напэўна, гэта нармальна, што мы не заўважаем відавочнага. Мы ж усю гісторыю нічога не заўважалі. Нават далей тэкст курсівам у дужках. Аптычная прылада з 2 паралельна злучаных падзорных труб для разглядвання аддаленых прадметаў. 14 па вертыкалі, 7 літар. Дужкі зачыняюцца. Не дапамагаў. Крыжовыя паходы, інквізіцыі, рабства. Нашы прадзеды газавых камер не заўважылі, што ўжо ад нас чакаць, так? Атамных бамбардзіровак гарадоў. Мы ўсё жыццё заплюшчваем вочы, бо баімся сапсаваць зрок. Цішыня, а потым выкрык з залі. Слухай, гэта ж клуб камедыі. Ты пачнеш ужо жартаваць сёння ці не? Не, не пачну. Я толькі скажу вам на развітанне, што канцэнтрацыйны лагер у самай вялікай краіне свету таксама называўся «Слон». Канец цытаты. Слон – гэта абрэвіатура салавецкага лагеру асобага прызначэння. Гэта вядомыя салаўкі. Канцлягер, які Францішак Аляхновіч апісаў у сваёй кнізе «У кіпцюрох ГПУ». На СССР, або так званы Саюз Беларусі і Расеі, указваюць і савецкія імёны персанажаў, і апісанне прэзідэнта, якога аўтар называе безаблічным. Значыць, гаворка ідзе пра Пуціна. Праўда, гаворыцца таксама, што сланы прыйшлі ў горад да сябе дадому. Гэта значыць з дзікай прыроды, а гэта можа быць толькі ў якой-небудзь трапічнай краіне. Інфармацыя пра СССР і Пуціна аказваецца другаснай. Быццам аўтар дапісаў раман да красворда, часам неасцярожна дапускаючы намёкі на рэчаіснасць, якія супярэчаць жорсткай структуры гульні, дзе ўсё адразу вызначана як умоўнасць, а ты, чытач, ужо ўзяўся выбудоўваць свой асацыятыўны шэраг з уласнай навінавай стужкай ці з вопыту прачытанай літаратуры. Напрыклад, пра эміграцыю, і табе ўяўляецца, як аднолькавыя ва ўсіх сэнсах людзі самі сабе надумалі свой страх,
гэтых незразумелых сланоў і цяпер бягуць ад яго за мяжу. Альбо пра змагарны настрой, калі табе згадваецца песня Ляпіса Трубецкога «Грай», якая сканчаецца словамі «Гані быкоў, вярнецца доля», у сэнсе «гані сланоў». Дзе-нідзе аўтар падтрымлівае гэтую асацыятыўнасць, але зараз жа вяртаецца да сваіх базавых установак. Усё гульня, героі папяровыя, падзеі чыстая ўмоўнасць, развагі абстракцыя. Цытую: «Прыручэнне абсурду. Змагацца ці здацца, адаптавацца ці змяняць, трансфармаваць ці прыстасоўвацца, эвалюцыянаваць ці абжываць». Гэта разлому больш няма. Пасля выступу нацыянальнага лідара ўсе кропкі над «і» расстаўленыя. План зразумелы, інтэграцыя і асваенне, прыцірка і зліццё. Стагоддзя акамадацыі даюцца ў знакі: прымірэнне, прыняцце і асіміляцыя, выроўніванне як працэс. Следам за кіраўніком дзяржавы грамадства выбірае падгонку як стратэгію. Узаемадзеянне, лаяльнасць, захаванне. У жаданні выратавацца чалавечая прырода бярэ сваё, і гараджане канчаткова абіраюць шлях сумяшчальнай стабільнасці. Аплата праводзіцца маўчаннем. Канец цытаты. Саша Філіпенка. Слон. Літаратурныя зацемкі. Кожны мае свайго слана. Аўтар раздаў сланоў кожнаму, кожнай сям'і, кожнаму дому. Спачатку ўсе прыглядаліся, чакаючы, што сланы сыдуць, пасля змірыліся з несправядлівасцю і сталі цярпець, не зважаць і нават трымаць наяўнасць у сябе слана за сваю інтымную таямніцу. Яны сталі атакоўваць кожнага, хто абураўся несправядлівасцю, і так нарадзіўся гвалт. Слон на тое і спатрэбіўся, што ён занадта вялікі і дужы, і лёгка пераканаць сябе, што выгнаць яго аднаму ці нават сям'і немагчыма. Апроч таго, ён і спакойны, не нясе нейкай выражанай небяспекі, як калі б гэта быў, напрыклад, тыгр. Што адбываецца? Цытую. Тэлевізійныя праграмы, інтэрв'ю і дэбаты зараз жа дасягаюць неабходнага выніку. Тысячы людзей выходзяць на вуліцы, каб вынесці сланам ежы і вады. Не толькі хатнім, але і тым, што цяпер стаяць у парках і скверах. Гараджане даюць гародніну і садавіну. Сланоў акуратна мыюць, на іх надзяваюць зробленыя спехам вянкі з жывых кветак. Стаўленне да жывёл змяняецца на вачах. Сланоў перастаюць баяцца, сланоў пачынаюць фарсіравана любіць. Канец цытаты. Чытач чакае больш выразных намёкаў на тое, хто такія гэтыя сланы. Але яны застаюцца пэўнай грамадскай абстрактнай фобіяй, якую ўлады імкнуцца папулістычна ператварыць у філію. Гэта як любоў да Лукашэнкі і КГБ. Мне ўзгадалася, што адразу пасля апошняй вайны першым новым будынкам у разбураным Менску стаў велічны палац КГБ. І вось ад гэтага будынку фармаваўся ўвесь план забудовы сучаснага цэнтру горада. Нехта нават прапанаваў перайменаваць Менск у Кагебінск. У клубе Дзяржынскага на рагу праспекту і Камсамольскай праводзіліся ранішнікі шчаслівага савецкага маладняку, а для слаўных супрацоўнікаў чэкістаў паказвалі кіно.
Так гэта працягваецца да нашых дзён. У Кагабінску ніколі нічога не змянялася за ўсё жыццё тых, хто там жыве сёння. Па сутнасці горад і перайменавалі, і вяртанне нармальнасці можа адбыцца толькі калі гораду вярнуць яго ранейшае імя. Бадай яшчэ адно набліжэнне да Кагабінску ў рамане Філіпенкі – гэта словы міністра ўнутраных спраў. Прынамсі, гэтыя крывадушныя пратакольныя словы знаёмыя цяпер кожнаму беларусу. Я ніколі не жартую, служба не дазваляе. Ты нібыта хлопец кемлівы, але, здаецца, не разумееш, у што ўблытаўся. Калі ты зачэпіш хоць аднаго слана, мы абвінавацім цябе ў арганізацыі падрыхтоўцы дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак, а таксама ў стварэнні экстрэмісцкага фармавання. Ты не выберешся з турмы да канца сваіх дзён. Канец цытаты. У дзіўнай містэрыі, дзе гульню вядуць не людзі, а карты, кожнае адхіленне ад правілаў, часта незаўважнае і тонкае, толькі ўзмацняе агульнае ўспрыманне. І аўтар спраўляецца з гэтым найлепшым чынам. Будь то умантаваная ў тэкст асобная навела пра чаканне тэлефоннага званка, альбо метафара несвабоды, калі ў зоапарк, дзе няма сланоў, народ ломіцца, каб паглядзець пустыя вальеры. Цытата. Падышоўшы да вялікага ўчастка, на якім калісьці пасвіліся сланы, гараджане хутка фатаграфуюцца на фоне пустаты і саступаюць месца наступным ахвочым. Ад свабоды, якую цяпер паказваюць у зоапарку, займае дых. Саша Філіпенка. Слон. Літаратурныя зацемкі. Часам такія бліскавінкі мільгаюць літаральна парай слоў, што сведчыць, напрыклад, пра сапраўднасць кахання. Каханне не выдрэсіраваць. Час спыняецца, любая выпырхвае з клеткі і, не спраўляючыся з расстаннем, Павел успамінае кожны ліфт, у якім яны весела фатаграфаваліся, як у фотабудках. Канец цытаты. Мяне спынілі словы «не спраўляючыся з расстаннем». Магчыма, таму, што гэтыя словы ўзыходзяць да таго разумення, што сэнс твайго жыцця у тым, для каго ты жывеш. І калі ён знікае, знікае і сам сэнс твайго жыцця. І так спрадвеку заўсёды і назаўжды. І тады на яго месцы з'яўляецца баімства жыць і баімства ўсяго, чаго ты баішся. Напэўна, адзіны эпізод, калі аўтар неасцярожна выйшаў з гульні і крыжаванкавай умоўнасці. Гэта сцэны расчалавечвання героя. Яны выглядаюць не літаратурна, рэалістычна і ў гэтым кантэксце непераканаўча. Яны быццам успаміны пра міліцэйскія катавальні вязняў Лукашэнкі. Тут шмат натуралізму і няма прыдумкі. Урэшце, незразумела, у чым уласна расчалавечванне, калі апісваюцца брутальныя зверствы. Падкрэсленая умоўнасць гульні ў карты знікае.
Мне думаецца, што ў картачнай ці крыжаванкавай рэчаіснасці падобныя рэчы маглі б апісвацца больш метафарычна, больш фантазійна і пераканаўча ў пляне ўласна расчалавечвання. У дакументальных жа апісаннях мы назіраем за расчалавечваннем ката, а не ахвяры, як мелася быць. Доўгія праз усю кнігу пошукі вытлумачэння метафары сланоў так і не знаходзяць сваёй канчатковай акрэсленасці. І на заднік вокладкі кнігі трапляюць словы пра баімства жыць з доўгім пералікам словаў, з якіх складаецца панятак жыць. Аўтар такім чынам удала выкруціўся з пытання, у чым сэнс прэферансу, і захаваў сваю свабоду літаратурнай гульні. Насамрэч, гэтая кніга пра тое, што людзі баяцца жыць. Баяцца змагацца, баяцца выказвацца, баяцца быць падобнымі да сваіх маці, баяцца ўпасці з каня, баяцца прызнаваць відавочнае, баяцца прызнацца ў здрадзе, баяцца парваць з наркаманам, баяцца пакутаваць, баяцца трапіць у аварыю, баяцца згубіць грошы, якія можна зарабіць на фільме, баяцца паставіць коску не там, баяцца сесці не на сваім месцы ў цягніку, баяцца зайсці ў халодную ваду, баяцца змяніць свет вакол сябе, баяцца быць чулымі, баяцца арандатараў, баяцца медуз, баяцца спяваць на вуліцы пры мінаках і не аплачваць праезд, баяцца дыхаць, баяцца спазніцца, баяцца прыйсці раней, баяцца ісці прэч з дрэннай п'есы ў сярэдзіне спектакля, баяцца памыліцца, баяцца верыць. І гэта не канец цытаты.